Мы чуем апошнія тыдні вельмі часта заявы з Украіны, нейкія аналітычныя каментары, што вось, маўляў, можа рыхтавацца нейкая новая агрэсія расійская з нашай зямлі. На вашу думку, ці сапраўды ёсць прыкметы такога пагрозлівага сцэнара? Таких прыкметаў няма. Я лічу, што тут за вось апошнія, асабліва 3 тыдні, так, калі сказаць коротко, адбываецца пэўная стратэгічная аперацыя Масквы. Беларусі. Вот тое, што адбываецца, это псіхоз. Няма ніякай канцэнтрацыі войска. Войска Беларусі 45 тысяч. Яно недзеяздольнае. Снарады, якія былі у этого войска, отдали России, нема с чем стрелять нават. Или нават оборону не могут организовать. Какая это может быть напад? Вот. Тому это все придумано. Конечно, есть другая небяспека, что может это выкористать Россия. Ну так Россия и проводит эту политику. И глядите, что отбывается. Складывается такое вражение, что Лукашенко таки адвязанный агрессор, готовы тут применить ядерную бомбу, готовы напасть на всех, и на Литву, и на Украину. Бо зусім недавно акурат былі гэтыя расійскія маневры на нашай зямлі. Яны не першы раз былі. В 25-м годзе таксама былі маневры з адпрацоўкай ядернай праграмы по Польше. Это вядома, ніхто не рабіў психозу з этого. Это стандартная рутинная з'ява. Але цяпер званок Макрона мы маем менавіта пасля гэтых. Таму што Макрон з'яўляецца такім палітыкам, які любіць пагаварыць з канкрэтнымі асобамі. Вспомніце, як ён гаварыў з Пуціным з гэтым 30-метровым ставом. Вот. Так што это добрая рыса, таму што, безумоўна, трэба спатыкацца і гаварыць, а не ставіць себе ў позу, што ён нелегітымны, знаць яго не хачу. Таму што это ідзе вайна, тут сур'ёзныя справы. Тому это натурально. Я думаю, что он захочет приехать и высветлить на самой справе, что есть. Бо то, что отбывается, я повторяю, это психоз. Залетел выпадково дрон на территорию Литвы, и повітряна тревога, тут уже у подвалы почали ховаться. Слухайте, что-то подозрено. Чему так усюди отбывается? На Украине. Потому что для России необходимо, каб Лукашенко успрымаўся як вот такі адвязаны палітык, які можа прымяніць атамную бомбу, які хоча на някого напасці, які пагражае. Гэта для России вельмі важна. Ну і, конечно, это адзін з элементаў, каб нейкім чынам зрабіць правакацыю і сутыкнуць Украіну з Беларусей. Это найважнейшая задача России. Яны весь час этим займаюцца. Вот. А для чего это трэба? Я скажу потым у канцы, для чего это трэба. Вы гаворыце, што гэта, на вашу думку, можа быць аперацыяй Масквы. Аднак мы чуем заявы ад афіцыйных асобаў Украіны. Вось у прыватнасці кіраўнік, камандзір сілаў беспілотных сістэмаў нашай паўднёвай суседкі Роберт Мадзяр Броўдзі заявіў не так даўно, што першыя 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі ўжо ўзялі на аловак, і гэта такое папярэджанне, каб Лукашенко не ўвязваўся ў вайну. Значит, это можно сказать военный человек. Политик такое казать не может. Потому что это сведчение о подрыхтовке агрессии. В политике такое не говорится. Лукашенко может подать в суд. Разумеете, это серьезные справы. И тому, что беспилотниками командуете, он может говорить, что хочешь. По-другое, по законодавству, якое адлюстравана Организация Объединенных Наций, нават калі ідзе вайна, дакладна вызначаны, якія цэлі могуць быць бамбардаваныя. А калі ўжо ў гэтых 500 там пералічваецца нават дача Лукашэнкі, там НПЗ і так далей, гэта, я повторяю, это сказаў военный, он можа гаварыць, што хочаш. Таму я не адношуся да этого сур'ёзна. Я лічу, што это магчыма, люди знаходзяцца пад уплывам нейкіх другіх людзей, якія пераследуюць тыя мэты, якія пераследуе Москва. Бо мяне здзіўляе, што з боку Украіны такая жорсткая пазіцыя, такая вот заява тых вайскоўцаў, усё это катэгарычна для украінцаў не патрэбна.
Катэгарычна, для іх не патрэбны канфлікт з Беларусі. Па-першае, сваей зброі, патрыётаў не хапае. Тут жа яны ж не могуць цяпер і Кіеў толкам абараніць, і ёсць прычыны. Потым, што значыць адкрыць паўночны фронт, 1000 кіламетраў? Тут жа ж рускія войскі зойдуць. Для Украіны это абсалютна не падходзіць. Трэба праводзіць дастаткова асцярожную палітыку ў гэтым сэнсе. І калі пачынаюцца такія заявы, то ў мяне падазрэнне, а што за гэтым стаіць? Што тут такое? Самім украінцам это не патрэбна. Таму адбываецца тое, што я кажу. Старзянон, давайте узгадаем, напрыканцы студзеня вы былі ў гэтай студыі і казалі пра тое, што сітуацыя развіваецца на карысць Расіі. Узгадывалі тады акурат зімовае знішчэнне інфраструктуры украінскай. Як, на вашу думку, сітуацыя выглядае цяпер з улікам вось гэтых заяваў? Вы знаете, не хочацца мне замаркоціць украінцаў, але сітуацыя ўвесь час на карысць Расіі. Прэзідэнт Трамп некалі сказаў Зеленскаму, што вы тут гаворыце, у вас козыраў няма. Гэта было на пачатку яго другой кадэнцыі яшчэ. У Украіны няма козыраў. Козыры ў Пуціна. Але Украіна, напрыклад, б'е і знішчае прамысловасць нафтаперапрацоўчую ў Расіі. Ну так. Вось зараз Украіна ўзмацнілася, асабліва з дронамі. Так, яны сябе паказваюць з добрага боку. Ціснуць на Расію, б'юць па тылах. І адначасна пачынаецца эта істэрыка з Лукашэнкам, што тут вайна, што тут з боку Украіны такія жорсткія пазіцыі, тут Літва ўключаецца, тут Макрон занепакоіўся, звоніць, прыязджае, будзе высвятляць. Таму што для Расіі стратэгічная задача – это не толькі за перыяд вайны, а за перыяд усяго існавання Савецкага Саюза. Тады ў іх это было, тут стаялі тапаля, тут ядерная зброя стаяла. Это была першая краіна, па якой ударыць. Цяпер для расейцаў вельмі важна, па-першае, стварыць з Лукашэнкі такога палітыка, такого чалавека, які небяспечны і які можа ўжыць ядерную зброю. І яны кажуць, што Лукашэнку перадаюць ядерную зброю. Уже 2 гады мы это чуем. Ніякой ядерной зброі ў Беларусі няма. І рускія не дадуць этой зброі. Ёсць арэшнік. Арэшнік без ядерной зброі – это нішто. І тым не менш адбываецца такі псіхоз. Пытанне, рускім это выгадна. Пытанне. Чаму расейцы не хочуць ісці на мір, нават калі зараз яны проста ўжо церпяць паражэнне, з эканомікай беда. Таму это ўсё взаемазвязана, і я лічу, гэта вельмі небяспечная з'ява. Вельмі небяспечная. Бо калі уцянуць, калі зробяць канфлікт, а могуць зрабіць правакацыю. Могуць зрабіць правакацыю з беларускага боку. Расейцы могуць з украінскага боку зрабіць правакацыю. Цяпер да гэтага ідзе. Там ідзе вялікая прапаганда. Я тут зраблю адступленне. У 2006 годзе, у мяне былі звесткі, Пуцін пачаў рыхтавацца да вайны з Украінай, і 10 мільярдаў даляраў было адпушчана на разведку на гібридную вайну ва Ўкраіне. До 2014 года яны практычна знішчылі украінскую армію. Яна была на лопатках. Калі пачаўся канфлікт, не было бензінаў заправіць танкі. Як працавала гэта агентура. Яна ўсё асталася. Яна ўсё асталася, яны там сталі украінскімі патрыётамі, і ўсё, разумееце? Там ёсць легальная агентура, абсалютна. Таму тое, што робіцца, што Украіне патрэбнае, я задаю пытанне, слухайце, украінцы ж разумныя людзі. Што такое? А можа быць, яны адчулі, украінцы, прынамсі інфармацыйна так выглядае, з гэтымі атакамі ў глыб Расіі, у тылы, што Украіна так ці інакш трохі набірае моц у гэтай вайне, і праз гэта адчуваюць большую упэўненасць у сабе, і таму могуць больш цвёрда у іхнім разуменні размаўляць з Лукашэнкам. Значыць, я паўтараю, украінцы павінны былі задумацца над словамі вялікага амерыканскага палітыка Дональда Трампа, які сказаў: у вас няма козырей. Козыры ў Расіі, козыры ў Пуціна. І не мае значэння, будзе ён цярпець паражэнне, ці што ён можа гэтыя козыры ўжыць. Для гэтага яму трэба стварыць умовы.
А умовы трэба стварыць такія, каб зброя ядерная была ўжыта з тэрыторыі Беларусі. Трэба канфлікт. Вот калі будзе канфлікт, ці пакуль што не ствараюць вобраз для Лукашэнкі. І не трэба, каб атамная зброя была ў Беларусі. Яна можа за одну ноч, як кажуць, зайсці, прывесці да арэшніка і гэтак далей. І таму небяспека тут элементарна. Вот што пра козыры ідзе гаворка. Допустим, украінцы настолько добра ўздымуць сваю тую пілотную ўсю сістэму, што разбомбяць Кремль. Вынікам будзе, ведаеце што? Ядерная зброя. Это элементарная рэч, это ўся палітыка Пуціна так ідзе. Ну то ж трэба бачыць, трэба разумець, чаму ён гэта робіць. І ў яго ёсць апошні козыр. Таму ён не ідзе ні на які мір, ні на якія перамовы. Трамп это разумее. І таму ён і з яго і абзывае яго хораша, і ўсё там, і гладзяць яго па шэрсці, ўсё, каб спыніць гэтую барацьбу, каб спыніць, таму што вельмі небяспечная сітуацыя. Ён это разумее, што калі вы Пуціна прыціснеце, разбамбіце Кремль, ён ужыве ядерную зброю. І што будзе? Нічого не будзе. НАТО не пікне. Амерыка не ўключыцца. Это трэба разумець, это вельмі сур'ёзная справа. Вот Але пасля гэтых ядравых вучэнняў таксама варта ўзгадаць, што намеснік міністра Ігор Сакрэта казаў акрэдытаваным у Менску дыпламатам замежным, што гэта абарончы характар сумесныя з Расіяй ядравыя вучэнні, гэта аналаг натаўскіх ядравых місіяў, то бок адразу трошечки залагоджвае ситуацию. Спачатку памахалі зброя, пасля залагоджваюць, прынамсі перад еўрапейцамі. Ці як это выглядае? Не, на словы не трэба звяртаць увагі. Это ерунда. То, што яны гавораць, сёння адно, заўтра другое. Звяртайце на дзеянне, што адбываецца. Адбываецца стварэнне іміджу ядерного варыята для Лукашэнкі і імкнення ўсягнуць Украіну ў Беларусі ў канфлікт. Калі будзе ўцягнуты канфлікт, тады на рускія элементарна заходзяць на тэрыторыю Беларусі з войскамі сваімі. Тады элементарна не рускія кінуць бомбу, а беларусы. Лукашенко кіне. Расейцы хочуць тут спрацаваць чыста, у белых пальчатках. Яны так і в Савецкім Саюзе такая была сама. А Лукашенко дапусціць гэта, на вашу думку? І калі, паколькі няма Лукашенко, я думаю, он разумее. Паколькі ён ніяк не хоча, па-першае, народ не хоча, па-другое, армія не хоча, па-другое, ён разумее, што яму канцы. Так, ён ніяк не хоча улезці ў гэту сітуацыю, таму што ад яго імя это ўсё будзе зроблена. І удар, калі б ён быў бы, я сумняваюся, удару не будзе, но калі ён быў бы, скажем, то будзе па Беларусі. У любом выпадку, нават калі не будзе удара, расейцы остаются, так это же сумасшедший этот Лукашенко. Вы посмотрите на него. Разумееце, што? Ну, это элементарна рэч, трэба знаць рускіх і іхную стратэгію. Як вы мяркуеце, вось сёння стала вядома, сам Лукашенко гэта праанансаваў, што прадстаўнік Францыі, гэта не будзе сам прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, але ён вышле свайго прадстаўніка ў Менск на наступным тыдні, каб з ім паразмаўляць. Ці тут гэтыя пытанні таксама будуць на парадку дня? Я думаю, пра гэта якраз будуць гаварыць, таму што но я сумняваюся, што французы ведаюць, да ўвогуле еўрапейская палітыка ведае сутнасць, што ж адбываецца на самой справе. Вот. Таму, калі гэты прадстаўнік Францыі будзе дастаткова разумны, і калі ён зможа высветліць некую сітуацыю, то это будзе карысна. Таму што гэта трэба разумець. Я вам скажу, бо сітуацыя ў пэўнай ступені да сённяшні дзень тупіковая, але ёсць магчымасці выйсці з этого тупіка. Але Украіна адна не выйдзе. Трэба, каб была дапамога Еўропы, дапамога Амерыкі непасрэдна зараз. Ну, некалькі варыянтаў ёсць, скажем. Як вот холодная вайна адбывалася, так? Ці, скажем, падрыхтоўка пераварота, скажем. Ну, так рабілі там у Венесуэле, допустим, так? Павінна быць дзеянне, а не проста выказванне заклапочанасці і выказванне пратэсту. Як сёння НАТО выказала пратэст. Ай-яй-яй, як настрашылі Расію. Пратэст выказалі. Вядома, што расійскі дрон трапіў у жылы дом у Румыніі, у краіне НАТО. Спадар Зяноне, наконт амерыканскіх планаў, у тым ліку адносна нашай радзімы яшчэ паразмаўляем. Хацелася б на момант звярнуць увагу на тое, што напярэдадні ў эфіры студыі Белсат сказаў прадстаўнік Белпол Уладзімір Жыгара. Ён распавёў пра тое, што беларускія прадпрыемствы ўсягнутыя ў расійскую вайсковую прамысловасць і адзначыў, што сярод іншага, на жаль, у нас вырабляюць некаторыя кампаненты для комплексу «Арэшнік». Давайте паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання.
Если говорить про тот же самый интеграл, либо микрочипы эти, то разве для кого-то это является удивлением? На самом деле нет. И микрочипы – это только там верхушка айсберга. И Беларусь поставляет огромное количество боеприпасов, и наши украинские партнеры, безусловно, в первую очередь получают всю необходимую информацию по данному поводу. Никого не должно удивлять то, что Беларусь активно помогает армии агрессора в войне против Украины. И вот эти микрочипы это ужасная ситуация, которая показывает эту вовлеченность. Гаворка пра тое, што ў арэшніках, у тым ліку арэшніку, які быў накіраваны супраць Украіны, нібыта знайшлі кампанент беларускі на прадпрыемстве. Тут у гэтым пытанні спадарожжання важны момант. Ці час адмяняць эканамічныя санкцыі адносна Беларусі, калі гэта можа павялічыць ваенныя магчымасці? Значыць, хай гэты спадар не займаецца прапагандай. Электроніка ў Беларусі даўно развіта, і ўсе гэтыя кампаненты былі 10 гадоў таму. Это давно. Это было питание обмену, питание гандлю. Вот. А не то, что тут специально на их нарешник это працуется. Ничего подобного. Также можно Тайвань обвинуватить, потому что чипы по всем свете выходят. Это несерьезно. Это снова речище вот той политики зробить с Беларуси изгоя, а с Лукашенки вар'ята з атомной бомбой. Справа больш сур'ёзна. Справа ў Расіі, справа ў Пуціне. Глядзіце ў корань, глядзіце, адкуль, кажуць, рогі растуць, а не то, што адбываецца зараз вот этой психоз з прапагандай. Што датычыць арэшніка? Ну, арэшнік, як ракета без ядзерных зарядаў, яна бескарысная. Таму што калі яна выпускае некалькі дзесяткаў ядзерных зарадаў, яны кожны бярэ сваю мэту. И вот тогда, когда такая ракета летит и выпуская 20 бомб у Хиросимы, то, скажем, на Париж и Парижа нема. А как долететь до Парижа орешнику треба 7 минут. 13 тысяч километров в годину. И этот орешник сбить немагчыма. Это треба разуметь. Это яна в руках Путина. Потом ракет у Путина бомбов, зброй значно больше, чем у Америки. В Америке больше самолетов, скажем. Ну, узброение больше России. И говорить об том, что там уже вар'ят зашел, там с розуму уже у холодильника его поклали, все, слушайте, давайте серьезно до этого относиться, потому что мы бачим, что нашу Беларусь и Украину хочут утягнуть в ядерную войну, в эту мясорубку. И НАТО мы бачим, окремя выражения протеста, як сёння адбылося, они на ничто не здольны. И коли будет ужита ядерная зброя, НАТО не уключится. Не будзе ядерной войны. Праглынуць. Адносна інтарэсу беларусаў, мы ведаем, што на мінулым тыдні амерыканскія ўлады, дзяржаўны дэпартамент ЗША звярнуўся з такім нефармальным зваротам да суседзяў нашай краіны, каб яны знялі эканамічныя санкцыі супраць Беларусь-Калію, такім чынам выпусцілі калійную прамысловасць, прадукты калійнай прамысловасці з Беларусі на экспарт у свет. І на вашу думку, я ведаю, што вы прытрымліваецеся меркавання, што гэта добрая амерыканская ініцыятыва, але ці яна паслужыць беларускаму народу, калі санкцыі сапраўды будуць знятыя, а рэпрэсіі ўнутры краіны, так як мы гэта бачым цяпер, працягнуцца, і гэта ўвесь тэрор супраць нашых людзей будзе існаваць. Я таксама дадам, што вось дэталі, якія сёння распавёў Лукашенко пра размову з Макронам, то акурат падымалася пытанне калію, і гэта было звязана з нармалізацыяй стасункаў Беларусі з ЕС. Во всякім разе, так сказаў Лукашенко. Значит, для того, каб вырашыць пытанне з рэпрэсіямі і вырашыць пытанне з палітвязнямі, трэба весці гандаль, перамовы. Здымаем санкцыі, даём калій, мы выпускаем палітвязняў. Наступнае патрабаванне, ужо патрабаванне, каб вязняў не выкідывалі за мяжу, а пакідалі. Яно ўжо ёсць. Час бальшыню пакінулі, так? Наступнае спыненне рэпрэсій, абмежаванне рэпрэсій, потым інвестыцыі. Америка проводит послідовну політику, вигідну Америці і вигідну білорусам. Вельми важливо, щоб люди, які сидять у турмах, щоб вони були випущені. Я думаю, це буде зроблено повністю. Суперечить гэтаму Еўразвяз. Вот усе проблемы, чаму там з этими калій немагчыма. А ці не сам Лукашенко гэтаму суперечыць? Не, это политика Еўразвяза.
Вот. Ну і тады вельмі важна, каб пайшлі інвестыцыі. Таму што, я паўтараю, у 24 годзе Беларусь уже амаль не існавала. Яна была выбіта з палітычнага кола. І тады это вельмі небяспечная з'ява, таму што пры нейкіх перамовах проста ўжо яе не будуць улічваць як дзяржаву. Это была палітыка, Расія, Еўразвяз таму дапамагаў. І то, што ўключылася Амерыка, зараз Беларусь ёсць палітычным суб'ектам. Для Амерыкі не важна, хто будзе прэзідэнтам, хоць конь. Важна, каб была незалежная Беларусь. Для геапалітыкі амерыканскай важна, не павінна тут быць Расія. Это элементарна, для Амерыкі это разумее. Што мы павінны разумець? То, што яны прапаноўваюць, каб гандаль пачаўся калінамі, то значыць, яны ўкладаюць свае капіталы. Это значыць, будуць інвестыцыі. Там, дзе амерыканскія капіталы, там, дзе іхныя інвестыцыі, там іхныя інтарэсы. І гаспадзіну Пуціну нечага будзе сунуць нос. Вы разумееце, наколькі это важна? І напрыканцы яшчэ раз пра магчымы візіт прадстаўніка Макрона хацелася б караценька. Панядзелак, аўторак агучвае Лукашенко такія даты. Як, на вашу думку, наколькі высокі прадстаўнік ад Францыі будзе і чаго можна будзе чакаць ад гэтых перамоваў? Мне цяжка сказаць, это будзе залежаць таго, як дамовяцца зараз прадстаўніком. Не думаю, што это будзе сам Макрон, але, напэўна, это будзе на дастаткова высокім узроўні. Тут яшчэ шмат ёсць такіх падспудных рэчаў, як Москва і Пуцін. Таму што, Пуціну это не патрэбна. Разумееце? І цяжка сказаць, якое будзе яго ўмешанне і як сябе павядзе Лукашенко. Вот. Але я лічу, што надзеі на тое, што ўсё-таки гэтыя перамовы адбудуцца, і Францыя атрымаюць некую інфармацыю, дастаткова дакладную, бо я не думаю, што не знаюць усю сітуацыю, якая адбываецца. Як не смешна, але негледзячы на тое, што палітыкі маюць і даклады спецслужбы, ўсё, яны в значнай ступені кіруюцца твіттерам і всякімі, як кажуць, журналісцкімі інтарэсамі. Так ёсць, як не дзіўна. Таму я думаю, што само тое, што Макрон прысылае прадстаўніка, это добра. То, што Францыя ядерная краіна, краіна вялікай Еўропы, і то, што пачынаецца такая перамоўны працэс, это зноў жа узмацняе вагу Беларусі в этой вайне. Бо в этой вайне самае важнае не страціць незалежнасць. Бо калі страчана незалежнасць, все. Это самое важное. І калі будзе незалежнасць, у нас ёсць будучыня. А Лукашенко не вечны. Нават калі ён кажа, хай яшчэ 10 гадоў будзе жыць. Ён не вечны. Эта дыктатура ўсё роўна кончыцца. А павінна быць дзяржава і народ. І людзі нармальныя, актыўныя павінны астацца ў Беларусі, а не то, што іх павыкідалі, сотні тысяч выкінулі. Лепшых людзей, лепшых лекараў павыкідалі. Это адбываецца абніжэнне ўзроўню нацыі. Это небяспечная з'ява, это геноцид. І гэтым кіруе Москва. Яны разбіраюцца. Лукашенко выконвае. Ён гатовы выканаць усё, абы толькі шкуру сваю захаваць. Спадар Заноня, вось у гэтай сітуацыі, калі ёсць геапалітычная завіруха, калі прэзідэнты, лідары краінаў на захадзе, вось там кіраўнік у Крамлі, свае нейкія планы маюць адносна нашай краіны. Што рабіць беларусам унутры Беларусі, на вашу думку, цяпер? Падняць галаву публічна, змагацца за свае правы немагчыма, бо чалавек проста будзе адразу рэпрэсаваны. Што рабіць у гэты цяжкі час? Вы знаеце, ёсць правілы паводзіны людзей пад акупацыяй. Ёсць правілы паводзіны, калі тэрарысты захапілі закладнікаў. Што трэба рабіць? Калі ёсць сілы, як кажуць, і кулямёты ўсё, то давайте пастраляем усіх тэрарыстаў. А калі няма, трэба ўступаць у размовы з тэрарыстамі. Трэба гандлявацца, іначай яны заб'юць тваіх людзей. У акупацыйнай палітыцы людзі, якія жывуць пад акупацыяй, яны павінны захаваць свае традыцыі, сваю мову, сваю сям'ю, свой дабрабыт. Больш таго, людзі, якія гэта разумеюць, яны павінны ісці ў акупацыйную ўладу. Так, як было пры немцах, беларусы пайшлі, ратавалі Беларусь. Это элементарныя рэчы. Так паводзіць сябе папскі прастол пры саветах, як было. Яны ішлі на контакт з камуністамі, каб ратаваць касцёл. Это элементарныя рэчы. Это з Бібліі яшчэ цягнецца.
Вот. Таму беларусам трэба хаваць сям'ю, сваю мову, сваю працу, сваю годнасць, ведаць сваю бацькаўшчыну, цікавіцца інфармацыяй, і галавы падымаць не трэба, таму што яе адсякуць. Але трэба захаваць сябе, а потым настане час, усё роўна, настане час, калі вы будзеце, у вас будзе ўсё. Будзе грамадства, будзе ваша маёмасць, будзе толькі зменіцца ўлада. Вот што трэба беларусам. І не трэба слухаць усякіх там правакацый, там, ну от выйшаў з плакатам, там, што ты зрабіў? Выйшаў з плакатаў, сказаў, што Лукашенко дрэн. Цябе пасадзяць на 13 гадоў, як диверсанта. Это папулізм правакацыйны. А ёсць правілы, і беларусы дастаткова разумныя людзі, каб это хутка ўцяміць, бо гісторыя паказвае. Яны выжылі 200 гадоў пры страшэннай расійскай акупацыі. Мільёны знішчылі. За 30-е гады 1,5 мільёна. Ўсё ў крыві патоплена. І нацыя жыве. І цяпер выжыве.